У Будакашалёўскім раёне працягваецца будаўніцтва новага свінагадоўчага комплексу, аднаго з самых буйных на тэрыторыі Гомельскай вобласці. Яго магутнасць 24 тысячы галоў у год. Работы завершаны большым на 80%. Ідзе ўстаноўка тэхналагічнага абсталявання. Падрабязнасці далей у сюжэце. Рашэнне аб рэалізацыі гэтага маштабнага праекта на унітарным прадпрыемстве Андрэеўка прынята невыпадкова. Больш за 40 гадоў тут існуе адзіны ў раёне свінагадоўчы комплекс дзяржаўнай формы ўласнасці. За гэты час абсталяванне знасілася на 100%. Да ўзвядзення новага сучаснага комплекса прыступілі вясной мінулага года. Будаўнічыя работы ажыццяўляе гомельскі домабудаўнічы камбінат. Для прадпрыемства гэта нетыпічны праект. У асноўным яго супрацоўнікі займаюцца будаўніцтвам жылля, аднак у апошні час у партфелі з'яўляліся не зусім звыклыя заказы. Да прыкладу, мемарыяльны комплекс «Ала». Што тычыцца новага сельскагаспадарчага комплексу, то з інжынернага пункту гледжання аб'ект не складаны, але маштабны. Яго плошча 18 гектараў. На дадзены момант гэта самы буйны заказ домабудаўнічага камбіната. Праект выкананы больш чым на 80%. Па сутнасці застаюцца толькі дахавыя работы і монтаж абсталявання, якім займаецца Гомель Агракамплект. Комплекс складаецца з некалькіх зон, будзе аснашчаны сістэмай камп'ютарнага кіравання, мікракліматам і павышанай экалагічнай абаронай. Зона – это административно-хозяйственный блок, где находится котельная, помещение для персонала. Следующая зона – это зона карантина и сама промышленная зона, которая имеет глухой забор, препятствующий как проезду машины, так и появлению посторонних на данном объекте. Она состоит из двух блоков сараев. В первых сараях происходит осеменение оплодотворения и вскармливание молодых поросят. В следующих двух блоках четыре сарая – это уже сам непосредственно откорм. На будаўніцтва свінагадоўчага комплексу было выдаткавана 52 мільёны рублёў. Калі стары займаў 1% у структуры валавой вытворчасці Будакашалёўскага района, новы будзе ў 5 разоў эфектыўней. У хазяйстве свінагадоўчы стары займае структуры выручкі 40%, с учётам года нового будзе займаць 60-65%. І ў денежным выражэнні это хазяйство будзе получаць 800 тысяч в месяц. Сегодняшний день свинокомплекс старый дает хозяйству 180-200 тысяч. То есть порядка 4 раза будет выручка от производства свинины больше, чем сегодня. Завершыць работы плануецца ў снежні гэтага года, аднак будаўнікі ідуць за пярэджаннем графіка. Улічваючы эканамічную значнасць новага свінагадоўчага комплексу, ён будзе ўведзены ў эксплуатацыю значна раней, праз некалькі месяцаў. Дмітрый Котаў, Мікалай Скінцян, Валерый Гапанько, Тэлерадыёкампанія Гомель, Будакашалёўскі раён.